Кніга паўторанага закону, раздзел 18. Святары левіты, усё пакаленне Левіі, хай не маюць ані часткі, ані ўласнасці ў Ізраэлю. Хай харчуюцца з ахвяр, паленых на ўшанаванне Господа і спадчыны яго. Не атрымаюць яны нічога з уласнасці братоў сваіх. Сам Господ – уласнасць іх, як ён гэта сказаў ім. Вось што хай належыць па праву святару з таго, што народ складае ў ахвяру. Якія складаюць у ахвяру вала або авечку, хай дадуць святару лапатку, сківіцы і страўнік, першыні збожжа свайго, віна і алею, а таксама воўны ад стрыжкі авечак. Бо яго выбраў Господ Бог твой з усіх пакаленняў тваіх, каб ён стаяў і служыў у імя Господа, сам ён і сыны яго навечна. Калі пакіне левіт адзін з гарадоў усяго Ізраэля, у якім жыве ён як прыхадзень, і не захоча пайсці, жадаючы таго месца, якое выбраў Господ, хай служыць ён у імя Господа, Бога свайго, як усе яго браты левіты, якія будуць стаяць там перад Господам. Хай атрымлівае ён такую ж частку ўтрымання, як і іншыя, за выключэннем таго, што належыць яму ад бацькоўскай спадчыны. Калі ты ўвойдзеш у зямлю, якую дасць табе Господ, Бог твой, сцеражыся, каб не навучыўся брыдотам гэтых народаў. Хай не знойдзецца ў цябе той, хто б сына свайго або дачку праводзіў праз агонь, імкнуўся зведаць лёс або варажыў па рэчах ці па аблоках. Хай не будзе чараўніка, ані заклінальніка, ані выклікаючага духаў, ані чарадзея, ані таго, хто запытвае ў памерлых. Бо брыдзецца Господ усім гэтым, і за злачынствы такога кшталту ён выганіць іх у час прыходу твайго. Будзь дасканалы і беззаганны перад Господам Богам тваім. Тыя вось народы, зямлёю якіх ты будзеш валодаць, слухаюць варажбітоў і прадказальнікаў. Ты ж іначай навучаны Господам Богам тваім. Прарока, як мяне, уздыме табе з народа твайго і з братоў тваіх Господ Бог твой. Яго слухайце. Як прасіў ты пра гэта ў Господа Бога твайго на Гарэбе, у дзень сходу, калі казаў ты: «Не буду болей слухаць голас Господа Бога майго і глядзець болей на агонь гэты вялікі, каб не памерці». І сказаў мне Господ: «Слушна тое, што яны сказалі. Я пастаўлю ім паміж братоў іх прарока, падобнага табе, ды ўкладу словы мае ў яго вусны, і ён скажа ім усё, што я яму загадаю. Хто ж слоў маіх, якія будзе прамаўляць ён у імя маё, не захоча слухаць, я пакараю таго. А прарок, разбэшчаны пыхаю, які захоча гаварыць у імя маё тое, чаго я не загадаў, каб ён гаварыў, або ў імя чужых багоў, будзе забіты. А калі ты падумаеш у маўклівым разважанні, як я магу пазнаць слова, якога Господ не гаварыў? Гэтакі будзеш мець знак. Калі прарок той прадказаў штосьці ў імя Господа і гэта не споўнілася, значыцца, Господ гэтага не казаў, але прарок казаў гэта праз пыхлівасць душы сваёй, таму не бойся яго.